У грудні падрыхтоўку кадраў для сістэмы аховы здароўя плануюць весці па еўрапейскіх стандартах. Такі намер у прыватнасці агучваюць у гродзенскім медыцынскім універсітэце. Гаворка ідзе менавіта пра навучанне галоўных медсясцёр, якіх у ВНУ рыхтуюць на медыка-дыягнастычным факультэце. Вольга Пранкевіч раскажа. У Гродзенскім медуніверсітэце падрыхтоўка галоўных медыцынскіх сясцёр вядзецца з 1991 года. Калі раней выпускі складалі па 113 чалавек, сёння дзённая форма навучання поўнасцю адсутнічае. На завочную набіраюць толькі 30 студэнтаў. Такія слухачы ёсць і ў медколеджы. Сёння развіваецца канцэпцыя сестрынскага дзела. ВУЗ выступае з ініцыятывай інтэграцыі сярэдніх медыцынскіх заведений, и тогда мы предлагаем обучение делать заочное 4 года, а очное 3 года. Для пераймання напрацовак па падрыхтоўцы медыцынскіх сясцёр з наступным укараненнем у Гродзенскім медыцынскім арганізавалі міжнародны семінар. Удзел прынялі калегі з Літвы, у прыватнасці з тамтэйшага універсітэта навук здароўя і прадстаўнікі сусветнай арганізацыі аховы здароўя. Любая сістэма абразавання, она абагачаецца ад сатрудніцтва і абмена опытам. Поэтому наша система образования, медицинского образования, сейчас налаживает очень тесные контакты с ближайшими соседями, с медицинскими университетами Литвы, Польши. Наша система для этой страны, она новая, потому что в Литве, и не только в Литве, всей Европы медсестры имеют высшее образование. А вот пока в Беларуси есть бинарная или тринарная система, когда медсестрами может быть после 10 классов, после это училище, где этого уже в Европе и Литве нет. Вот будем говорить от этого, как надо, ну, безболезно перейти с старой системы в новую. Праца над канцэпцыяй для факультэтаў, якія займаюцца падрыхтоўкай галоўных медыцынскіх сясцёр, працягваецца. Як агучваюць гродзенцы, інтэграцыя профільных устаноў адукацыі сярэдняга звіна і вышэйшага – толькі адзін з магчымых напрамкаў. Відавочна адно, вучоба такіх спецыялістаў для айчыннай сістэмы аховы здароўя павінна весціся непарыўна з практыкай. І ў гэтым пытанні ў гродзенскага медыцынскага ёсць грунтоўная база. У тым ліку гаворка ідзе пра універсітэцкую клініку, дзе ў тандэме выкладчык-студэнт ідзе асвойванне прафесіі на практыцы.